Як Лукашенко вырашыў задобрыць пенсіянераў і за што ім цяпер прыйдзецца заплаціць? Якія нечаканыя праблемы адбываюцца з беларускай бульбай, а таксама падрабязнасці страшнай трагедыі, якая адбылася пад Мінскам. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко зноў займаецца пенсіянерамі. Калі коротко, то ёсць две навіны. Одна добрая, а другая так сабе. Мы, по-моему, в этом году дважды поднимали пенсии и 10%, и 5%. То есть, пенсионеры есть пенсионеры, их мы поддерживали, будем поддерживать. Они должны жить нормально. Но есть один вопрос. Приятный, я бы сказал, вопрос со стороны пенсионеров. Те, кто ушел на пенсию, отдельные. Люди хотят работать. Падобна, што такім чынам Лукашенко вырашыў забіць адразу двух зайцаў. Першы яшчэ больш зацікавіць пенсіянераў выходзіць на працу. Раней сам ён заклікаў гэткім чынам вырашаць кадравыя праблемы на заводах. Пры адсутнасці новых работнікаў вяртаць тых, якія ўжо выйшлі на пенсію. Цяпер ён паўтарыў тую ж думку іншымі словамі. В 55-60 лет, как у нас уходят на пенсию, даже в 65 лет, что это за пенсионер? Это человек, который еще может работать. И надо, если человек желает, надо дать ему такую возможность работать. Цікава, правда, ці не сябе ён тут мае на ўвазе. Лукашенку ўжо 70 гадоў, ён таксама, можна сказаць, працуючы пенсіянер. Ну і другі момант, чаму Лукашенко раптам захваляваўся пра пенсіі, гэта выбары. Усё ж менавіта пенсіянеры застаюцца асноўным электаратам Лукашэнкі. Ён гэта ведае, разумее і цяпер спрабуе сяк так іх залагодзіць. Другое пытанне, якое паднялі на нарадзе, дапамога шматдзетным сем'ям. Тут Лукашенко пообещал, что допомога будет, але не усім. Вертолетных денег быть не должно. Но в этой проблеме, я уже обращал ваше внимание не один раз, чтобы ничохом принимать решения, мы же помогаем детям. Поэтому деньги должны дойти до детей. Что тут темнить друг перед другом? Много еще семей, которым вообще в руки нельзя давать деньги. Потому что через 2 суток этих денег не становится, они исчезают. Пропиваются, откровенно говоря. Поэтому нам и здесь надо установить определенный контроль за определенными семьями. Правда, як канкрэтна цяпер будуць размяркоўвацца грошы і каму іх не дадуць, пакуль не зразумела, але Лукашенко незадаволены ўжо загадзя. Позицию вы мою знаете, мы должны поддерживать тех, кого надо поддерживать. А те, кто должен работать и зарабатывать, сам он должен работать и зарабатывать, ибо это приведет к иждивенчеству. Вынікі ўсіх гэтых маналогаў наступныя. Абмежаванні для пенсіянераў, якія працуюць, здымуць. Раней частка людзей, хто працуе на пенсіі, атрымлівалі меншыя выплаты. Цяпер жа пенсійныя грошы будуць аддаваць цалкам. Ну і ёсць яшчэ адна навацыя. Дробная, але ўжо не вельмі прыемная. Калі чалавек маладзейшы за 70 гадоў і не інвалід, то з яго будуць браць плату за дастаўку пенсій. Здымаць грошы самім у банку будзе па-ранейшаму бясплатна, але калі чалавек хоча, каб пенсію яму прыносіў паштальён, ці калі ён сам хоча забраць грошы ў паштовым аддзяленні, то за гэта трэба будзе плаціць. Папярэдня аплата складзе каля 6 ці 8 рублёў. Праўда, указ яшчэ не падпісаны. Лукашенко яго падтрымаў, але адправіў на дапрацоўку чыноўнікам. Страшная трагедыя адбылася ў Мінскім раёне. Учора ў адным з дамоў аграгарадка Сенніца пачаўся пажар, у якім загінулі 2 дзяцей. Сёння жа сталі вядомыя жудасныя падрабязнасці гэтай гісторыі. Аказалася, што на момант здарэння дома знаходзіліся і бацькі малых, але дарослыя былі выпіўшымі. Іх малая дачка выпадкова падпаліла фіранку і адразу пабегла сказаць пра гэта сваёй маці. Але жанчына выбегла на вуліцу, пакінуўшы маленькіх дзяцей у палаючым доме. Бацька жа спрабаваў патушыць агонь, але безвынікова. Цяпер ён знаходзіцца ў бальніцы з цяжкімі апёкамі. У выніку пажару загінулі 2 маленькія дзяўчынкі. Старэйшай было 5 гадоў, малодшай усяго 3. Па факце трагічнага здарэння заведзеная крымінальная справа. У Беларусі могуць быць праблемы з бульбай. Як заўважыў партал «Зеркала», гэта вынікае з розных заяў прадстаўнікоў сельскагаспадарчай галіны.
Напрыклад, фермеры прызнаюцца, што праз стрымліванне цэн вырошчванне бульбы стала стратнай справай. Між тым на дзяржтэлебачанні запэўніваюць, што сабранага ўраджаю будзе дастаткова, але афіцыйныя лічбы не такія аптымістычныя. З даных Белстата вынікае, што сёлета бульбы сабралі ажно на 28% менш, чым летась. У сваю чаргу фермеры адкрыта кажуць, прычына праблем у штучным стрымліванні цэн. І калі сітуацыя не зменіцца, то ў наступным годзе некаторыя аграрыі пачнуць і зусім адмаўляцца ад вырошчвання бульбы. А цяпер рубрика «Без каментароў». Прапагандыст Ігор Тур расказаў, што, аказваецца, беларускі народ пастаянна патрабуе даць Лукашэнку званне Героя Беларусі, а той ад гэтага старанна адмаўляецца. Как-то за последнее время стали чаще звучать предложения присвоить Александру Григорьевичу звание Герой Беларуси. Причем, что сам Александр Григорьевич даже за этот же последний год не единожды говорил, что не нужно в стране создавать избыточный культ личности президента. Так что не нужно ни звания предлагать, ни памятники ему ставить, ни Героя Беларуси давать. Праўда, пасля Тур вырашыў лагічна патлумачыць, чаму Лукашэнку узнагароджваць не трэба, і заблытаўся ў фармулёўках і тэрмінах. Я совершенно согласен с тем, что Лукашенко Герой Беларуси, вне зависимости от того, есть у него официально это звание или этого звания официально нет. И все мы понимаем, что Александр Григорьевич Герой Беларуси. Это не требует ни доказательств, ни даже каких-либо подтверждений, потому что, да не обидятся на меня все остальные безусловные герои, он герой больше всех остальных вместе взятых. И это совершеннейшая аксиома. Но раз то, что Лукашенко Герой Беларуси является аксиомой, то попытка официально наградить его прямо сейчас званием Героя Беларуси делает аксиому уже теоремой, что, на мой взгляд, логический шаг скорее назад, а никак не вперед. Лукашенко – герой своей страны. Это истина, не требующая доказательств и подтверждений. Расія не спыняе сваю чорную справу. Уначы быў нанесены удар па Мікалаеву. Гэта адзін з найбуйнейшых эканамічных цэнтраў поўдня Украіны. У самым пачатку вайны расіяне спрабавалі захапіць гэты горад, але нічога не атрымалася, і цяпер яго проста бамбяць. Як паведаміў мэр Мікалаева, па горадзе білі зенітнымі ракетамі С-300. Прычым улады не паспелі абвесціць паветраную трывогу. У выніку моцна пашкоджаныя жылыя дамы, рынак, і ў некаторых месцах пачаліся пажары. Пацярпелі як мінімум 23 чалавекі, адна жанчына загінула. Разумная цяля двух матак сасе, а беспрынцыпны спявак двух бацек. Беларускі шоумен Герман Тітоў выступае даўно, але нейкім асабліва папулярным артыстам ніколі не быў. Але цяпер ён падобна зразумеў, як праславіцца ў цяперашніх сумных рэаліях і пачаў пісаць песні з ухваленнем улады. Прычым настолькі прамым, што пераплюнуў нават лукашэнкаўскую нявестку Ганну Сялук. Спачатку Тітоў нарадзіў нешта пад назвай «Бацька, песня о прэзідэнце Беларусі Лукашенка АГ». Боже, дай здоров'я, батька дорогі, буде України хліб і пироги, сапраўды народны, сапраўды герой, Беларусь за бацькам, як за моцнай сцяной. Цяпер жа Тітоў пайшоў яшчэ далей і прысвяціў песню адразу двум дыктатарам – Лукашэнку і Пуціну. У сваім шэдэўры Тітоў называе іх сусветнымі лідарамі і прэзідэнтамі ад Бога. Выйшла вось так. Славянские две страны, два президента от Бога. Президенты от Бога. Президенты от Бога. Кінематаграфічная гісторыя з Гродна. Драма скончылася хэпі-эндам. Там загінула жанчына, якая адна гадавала малога сына. Іншых сваякоў у сям'і не было, і ўсё шло да таго, што малога адправяць у дзіцячы дом. Але раптам аб'явіўся мужчына, які заявіў, што некалькі гадоў таму меў раман з мамай хлопчыка, і цяпер вырашыў праверыць, ці не ад яго гэты сын. У дарослага і малога ўзялі ДНК, і вынік аказаўся вартым кінафільма. Экспертыза паказала, што мужчына меў рацыю, і хлопчык сапраўды з'яўляецца ягоным сынам. І такім нечаканым чынам дзіця, згубіўшы маці, раптам займела бацьку.
Працяг гісторыі з затрыманнем мільярдэраў у Мінску. Гаворка пра Яўгена Шавеля і Дмітрыя Лобіка, ураджэнцаў Беларусі, якія зарабілі свае асноўныя грошы ў Расіі. Яны былі найбліжэйшымі бізнес-партнёрамі былога уладальніка Уралкалія Дмітрыя Мазепіна. Нядаўна стала вядома, што ў кампаніі Шавеля і Лобіка Юрас Ойл прайшлі затрыманні, прычым разам з уласнікамі бізнесу былі затрыманыя і менеджеры кампаніі. Паводле папярэдняй інфармацыі, прэтэнзіі да іх мелі падатковую прыроду, але цяпер стала вядома, што Шавель і Лобік на волі. Падобна, што яны выйшлі на свабоду пасля 10 дзён затрымання. Што гэта было і на якіх умовах адпусцілі мільярдэраў, пакуль не зразумела. Ніякай афіцыйнай інфармацыі па справе не публікавалася. Ці выставілі бізнесменам нейкае абвінавачванне, таксама невядома. Як і невядома, ці стрэслі з іх кругленькую суму за выхад на волю. Бо затрыманні па падатковым артыкуле ў Беларусі нярэдка выкарыстоўваюцца, каб трошкі падстрыгчы паспяховых бізнесменаў. Звычайна людзі такога калібру выплачваюць выкуп за сваю свабоду, які ад іх патрабуюць улады, і ў выніку справы часцей за ўсё проста не даходзяць да суда. Беларускае падатковае заканадаўства часта двусэнсоўнае і таму лёгка выкарыстоўваецца для выстаўлення прэтэнзій. Бывае і такое. Не пашанцавала жанчыне, якая апынулася не ў тым месцы, не ў той час. На трасе ў Лідскім раёне сутыкнуліся два аўто. Ад сутыкнення ў аднаго з іх адарвалася кола і паляцела на ўзбочыну. Там знаходзілася пенсіянерка, якую і ударыла тым колам. Жанчына, якой 76 гадоў, атрымала сур'ёзныя траўмы. Яе жыццю нічога не пагражае, але ж пенсіянерку забралі ў бальніцу. Цяпер у абставінах аварыі разбіраецца міліцыя. Беларускі міністр абяцае новыя забароны. Гаворка пра Марата Маркава, які цяпер узначальвае Міністэрства інфармацыі. На пасяджэнні Рэспубліканскага савета па гістарычнай палітыцы міністр заявіў, што Мінінфарм будзе працаваць строга і хутка ў дачыненні да няправільных у яго разуменні рэсурсаў. Маркаў лічыць, што перад выбарамі 25-го года ў інтэрнэце з'явіцца шмат літаратуры, якую ён лічыць экстрэміскай. Хутчэй за ўсё тут маецца на ўвазе любы непажаданы для лукашэнкаўцаў погляд як на сучаснасць, так і на беларускую гісторыю. Усе падобныя рэсурсы і выданні Маркаў абяцае неадкладна блакаваць і забараняць. Ён хваліцца, што паўнамоцтваў у яго міністэрства для гэтага дастаткова і абяцае дзейнічаць, цытата, вельмі жорстка і вельмі хутка. Улады працягваюць свае спробы вярнуць у Беларусь людзей, з'ехаўшых праз палітычны пераслед. Для гэтага зноў пачалі выкарыстоўваць сваякоў, якія застаюцца жыць у Беларусі. Цяпер сваякі атрымліваюць лісты з прапановай да іх блізкіх. Эміграваўшых заклікаюць вярнуцца ў камісію па вяртанні. Пра гэта паведамляюць гродзенскія праваабаронцы. Паводле іх звестак у лістах гаворыцца, што той, хто выехаў, павінен паказаць прычыну ад'езду і паведаміць аб правапарушэннях. А ў выпадку учынення злачынстваў выказаць раскаянне, публічна папрасіць прабачэння і пакрыць шкоду. Незвычайны аўтамабіль прадаюць у Віцебску. Выглядае ён па вялікаму рахунку як куча металалому, але ж просяць за машыну ажно 10 000 даляраў, як за неблагое сучаснае аўто. Сакрэт у тым, што разваленая машына гэта унікальны Opel Super 6 1937 года выпуску. Такую мадэль выраблялі ўсяго толькі цягам 2 гадоў, прычым канкрэтна гэтая машына падобна належала нейкаму няпростаму савецкаму персанажу. Мяркуючы па нумары 9797 SMP, яе былы гаспадар жыў у Смаленскай вобласці і меў блат у ДАІ, бо змог атрымаць такі рэдкі нумарны знак. Крэатыўнае выратаванне пад Бешанковічамі. Там у адкрыты калодзеж праваліўся бабёр. Жывёла кідалася па калодзежы, які быў глыбінёй каля 3,5 метраў і самастойна выбрацца не магла. Ратавальнікі працягвалі бабру палку, але той не разумеў, чаго ад яго хочуць, і ігнараваў усе спробы дапамогі. Тады да пытання падышлі нечакана, з дапамогай фізікі. Калодзеж пачалі запаўняць вадой, і такім чынам бабёр проста сам сабою ўсплыў на паверхню і ў выніку збег ад сваіх ратавальнікаў у найбліжэйшы лес. А гродзенскі заапарк паказаў, як экзатычныя птушкі фламінга пераязджаюць на зімоўку. Ну, ці дакладней, як іх туды пераносяць. З наступленнем халадоў незвычайных для Беларусі птушак перасяляюць у цёплыя памяшканні. Прычым аказалася, што перад выпускам у вальер усе птушкі праходзяць цэлы комплекс працэдур. Гэта ветэрынарны агляд, вітамінная тэрапія і своеасаблівыя б'юці-працэдуры. Фламінгам чысцяць дзюбы і ногі. Вось такія навіны аўторка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.